Донарская кроў найперш патрэбна для пералівання хворым, для забеспячэння высокіх тэхналагічных аперацый і вытворчасці лекаў на аснове крыві. У Брэсцкай вобласці падтрымліваюцца неабходныя запасы донарскай крыві, у тым ліку і на выпадак надзвычайных сітуацый. Штодзень на абласную станцыю пералівання крыві прыходзіць каля 80 донараў, каб неабходную дапамогу атрымалі усе пацыенты. За 5 месяцев этого года было совершено больше 12 тысяч донаций различных. Из них 40,9% безвозмездно по области. В Беларуси мы на первом месте по безвозмездному донорству, благодаря тому, что вот у нас под руководством нашей области совместная работа привела вот таким результатам. У вобласці найбольшую актыўнасць у справе бязвыплатнага донарства праяўляюць у Пінску, Баранавічах, а таксама ў Маларыцкім, Жабінкаўскім, Камянецкім, Пружанскім і Бярозаўскім раёнах. Ёсць практыка, калі бясплатна здаюць кроў цэлымі калектывамі. Ужо да добрай справы далучыліся арганізацыі аховы здароўя, адукацыі, культуры, сілавыя структуры, студэнты. Грошы, якія ўдалося зэканоміць на такой здачы крыві, ідуць на набыццё медыцынскага і лабараторнага абсталявання, у тым ліку і для дзіцячых устаноў аховы здароўя, што дазваляе павысіць якасць аказання паслуг і паскорыць выздараўленне пацыентаў. Вось для гэтага і патрэбна менавіта бязвыплатнае донарства. У нас на базе Брестской городской поликлиники номер 2 с 9 часов до 13 пройдет день донора, скажем так, общегородской, то есть каждый желающий может прийти в это время и сдать свою кровь. Як стаць донарам, які стан здароўя для гэтага патрэбны і што нельга рабіць напярэдадні здачы крыві. Задаць свае пытанні па тэме донарства крыві можна па тэлефоне гарачай лініі ў Брэсце 97 73 37. Вераніка Якавец, Сергей Мацвейчук, тэлерадыёкампанія Брэст.